Жыхары Салігорскага района далучацца да рэспубліканскага суботніка 18 красавіка. Ён абяцае стаць маштабным. Работы па добраўпарадкаванні пройдуць ва ўсіх кутках района. Раённая адміністрацыя, работнікі прадпрыемстваў, члены грамадскіх аб'яднанняў, моладзь выйдуць на вуліцы, ў паркі, скверы, на прыдамавыя і падведамасныя тэрыторыі, памятныя мясціны, каб унесці свой уклад у добраўпарадкаванне малой радзімы. Маштабныя работы пройдуць у аграгарадкі Доўгая, а таксама ў Чырвонай Слабадзе, Старобіні, у месцах пахавання ахвяр Вялікай Айчыннай вайны па ўсім раёне. У Салігорску работы пройдуць у скверах сям'і любові і вернасці, маладосць на дваровых тэрыторыях. Удзельнікі суботніка зоймуцца акультурваннем тэрыторыі, афарбоўваннем дзіцячага гульнёвага абсталявання і лавачак, навядзеннем парадку на прыдамавой тэрыторыі і дарожках. У добраўпарадкаванні запрашаюць прыняць удзел усіх жадаючых. Месцы правядзення суботнікаў абяцаюць стаць у тым ліку і зонай адпачынку і забаў. У раёне дамоў 101, 103 і 105 па вуліцы Кастрычніцкай і дома нумар 8 па Маладзёжнай арганізуюць інтэрактыўныя зоны для дзяцей, салодкі стол з гарбатай. Не забыліся і аб бяспецы. Пры правядзенні суботніка наймальнік абавязаны забяспечыць у поўным аб'ёме выкананне сваіх абавязкаў, прадугледжаных законам аб ахове працы і іншымі нарматыўнымі прававымі актамі. Грашовыя сродкі, заробленыя ад правядзення вясновага суботніка, будуць накіраваны на стварэнне пастаяннай экспазіцыі гістарычнага музея Беларусі, які будуецца, і іншыя звязаныя з гэтым работы.